Клятва Марата Казея, Микола Чернявский. Як напав на нас ворог знянацьку, ад криві побарвел долягляд. За радиму, за маці, за батьку можна помстить, поклявся Марат. Яд помщу почули бярозкі, яд помщу почули бары. І понесли от вёскі до вёскі гэту клятву Марата сябры. Ты бядаўся ж сустрэла Марату, у засаду потрапіў Марат. Адбіваўся хлапчына заўзята, ды раптоўна заціх аўтамат. Сонца промень крывавай полоской у вачах мільгануў, пацямнеў. Затуліць не паспелі бярозкі, родны бор засланіць не паспеў. Абступілі чужынцы Марата, да сваіх не прабіцца ўжо. Не, хоць патронаў няма, ёсць граната, падыходзьце, бярыце мяне. Не ўзняўся, на карнікаў рушыў, гневам помсты, граната ў руках. Не, ён клятвы сваёй не парушыў і застаўся жывым у вяках.